працягнем размаўляць са Сцяпанам Пуцілам, заснавальнікам праекту «Нехта». Сцяпан, добры вечар. Прывітанне. Ты зрабіў трохсерыйны цыкл дакументальных фільмаў, зараз да 30годдзя кіравання Лукашэнкі. Ну і выпала так, што і фактычна да юбілею. 3-я серыя выйшла зусім нядаўна. Фільмы добра глядзеліся ў інтэрнэце, я глядзеў у Ютубе. На якую аўдыторыю вы разлічвалі, калі гэта рабілі? Таму што там пералічэнне такіх збольшага фактаў, якое старэйшае пакаленне добра ведае. І чаго чакалі, якога эфекту вы таксама чакалі, калі вось стваралі гэты цыкл? Ну, мы заўжды кажам, што вось ўсё пакаленне гэта ведала, так казалі і пра мінулы такі гучны фільм «Лукашенко. Уголовные материалы», а аказалася, што вось моладзь, напрыклад, гэтага не ведала. То бок мы ўвесь час думаем, што пакаленне адное, а насамрэч ідуць новыя пакаленні і людзі, якія не ведалі банальных жа фактаў, як Лукашенко ўвогуле прыйшоў да ўлады, ці першы ён прэзідэнт, бо некаторыя думалі, што хтосьці ж быў да яго, так, з 91-га, ці калі яны ведаюць, калі незалежнасць Беларусі пачалася. Таму гэта трэба казаць бесперапынна і з усіх, як кажуць, уцюгоў. Вось. І мы, безумоўна, рабілі з камандай фільм, бо дата значная, бо прапагандысты рабілі да 30годдзя таксама свае фільмы. Ну і варта было, безумоўна, зрабіць штосьці і з боку незалежнага, бо яны па ўсіх каналах пускалі пра тое, як Беларусь развівалася з прэзідэнцтвам Лукашэнкі. Ну а павінна было быць штосьці з незалежнага боку, як альтэрнатыўна гэта выглядае ягоны, так скажам, поспех. І разлічана гэта было, безумоўна, перадусім на беларускую аўдыторыю, і гэта атрымалася, то бок толькі афіцыйна паводле статыстыкі Ютубу з 600, амаль 700 тысяч праглядаў вось першых двух серый, трэця ўжо амаль 400 тысяч. Гэта паказвае зацікаўленасць менавіта беларускай аўдыторыі, таму што больш за палову праглядаў менавіта з Беларусі. Гэта без VPN, без нейкіх дадатковых прыладаў, якія беларусы выкарыстоўваюць дзеля бяспекі. То бок сотні тысяч беларусаў паглядзелі, больш за 300 тысяч дакладна. А гэта значыць, што зацікаўленасць да гэтай тэмы яна пастаянная, яна застаецца, нягледзячы на частковую дэпалітызацыю натуральную, там, з псіхалагічнага пункту гледжання пасля падзеяў 20-га насельніцтва. Людзі ўсё роўна працягваюць цікавіцца незалежнай інфармацыяй і глядзець вось такі контент, таму што нікуды вось гэтае памкненне да свабоды не знікла. І гэта добра, што людзі вось працягваюць цікавіцца. А мне вось цікава, ці памкненне Александра Лукашэнкі трымацца ва ўладзе знікла ці не, таму што пазаўчора Лукашенко адзначыў 70 гадоў. Калісьці, калі яму было 40, я вас нядаўна паказваў гэтыя кадры для нашых гледачоў, у яго быў плакат «Эра 70гадовых кіраўнікоў падыходзіць да канца», і ён так казаў, так, трэба скончыць з гэтай эрай. Сёння Лукашэнку самому 70. Як ты лічыш, ён гатовы зайсці з кіравання, памятаючы тое, што ён калісьці казаў 30 гадоў таму? Ці гэта іншым 70гадовым трэба было заходзіць, а яму не трэба? Як кажуць прапагандысты, вы ж не понимаете, это другое. Яго народ не адпускае, і як ён можа сысці, калі ў яго, паводле ягоных уласных перакананняў, 80% падтрымкі. Праўда, як мы паказвалі ў фільмах, на кожным скрыжаванні, калі яшчэ машыны падпускалі бліжэй, то сігналілі яму падчас праезду заўжды нейкія пратэсты. Так складана уявіць нейкія пратэсты ў краіне, у еўрапейскай нейкай краіне, дзе ў цябе 80% падтрымкі. Безумоўна, Лукашенко хацеў бы сысці, бо ён бы хацеў пажыць спакойна на пенсіі, але пасля ўсяго, што ён натварыў для Беларусі, гэта немагчыма зрабіць проста так мірным шляхам ці камусьці перадаць уладу, як ён хацеў гэта зрабіць да 20-го года, яшчэ пабачыўшы вось прыклад акурат Казахстану, які агучвалі нядаўна ў эфіры. Гэта ягоная параноя, ягоны страх, які мы у фільмах таксама раскрывалі, дзякуючы там розным паказанням людзей, якія ведалі яго асабіста. Яны даюць пра сябе ведаць, і ён проста не можа зараз, ён не ведае, што рабіць, так? І вось ягоныя апошнія дзеянні, словы, хоць ён сам у інтэрв'ю прызнаецца, што ён можа казаць адно, а думаць зусім іншае. І вось гэта зусім адрозніваецца тое, што насамрэч ён думае, і часам ён прагаворваецца. Вось, напрыклад, у апошнім сваім выступе на педагагічным мерапрыемстве у дварцы, у палацы Рэспублікі, ён прызнаўся, што ў нас няма саюзнікаў. Прычым ён сказаў, што ні з захаду, ні з поўначы, ні з поўдня, і нават з усходу, што мала хто заўважыў,
пераможаў, але ёсць такія чуткі, што Пуцін, напрыклад, не хоча яго бачыць на наступных выбарах. Але я думаю, што наступныя выбары, якія папярэднія запланаваныя згодна з уцечкамі інфармацыі на люты 25-го году, ён хоча прайсці як мага хутчэй, як мага цішэй, а далей ужо, як кажуць, па абставінах разбірацца, што будзе. Бо яго плану няма, ён мысліць, вось як яго акрэсліў у фільме, палітычная жывёла. Вось ён мысліць толькі інстынктамі і на бліжэйшую некую перспектыву. То бок няма ніякіх ідэй, няма ніякіх такіх вялікіх планаў, няма увогуле нічога, вакол чаго могуць ягоныя прыхільнікі згуртоўвацца. Так, дзень бы прастаяць да ноч пратрымацца. Дарэчы, у нас ёсць цікавае меркаванне таксама аналітыка Сергея Чалага. Сергей Чалы быў якраз сярод тых людзей, вось ты таксама узгадываў, якія ведаюць Лукашэнку. У 94-м ён быў у камандзе Александра Лукашэнкі, так што ведае яго больш за 30 гадоў. І вось Сергей Чалы выказваецца наконт таго, ці пойдзе Александр Лукашенко на гэтыя выбары ў 25-м годзе. Я абсолютно уверен, наблюдая за Лукашенко, что он не хочет в этих выборах участвовать. И для этого есть очень много поводов, причин, и травма 2020 года, и вот эта вот самая лень и усталость. Ну и плюс еще то, что ведь он не зря заказывал переустройство системы власти такое, в котором он мог бы перестать быть президентом, но по-прежнему контролировать все. Я имею в виду вот эту княжеско-вечевую модель президента, который может быть смещен Всебелорусским народным собранием, головой которого Лукашенко уже стал. Ну, вось бачыш, адрознае меркаванне ёсць, але праўду мы даведаемся, хто з вас правы ўжо неўзабаве, праз літаральна, я думаю, што пару месяцаў. Учора 20 гадоў таксама адзначыў Мікалай Лукашенко, малодшы сын Лукашэнкі старэйшага. У вашых фільмах таксама шмат гаворыцца пра Мікалая Лукашенка і адведзена яму там вялікая роля. Які гэты персанаж грае ролю ў агулам у той сістэме, якую выбудаваў Александр Лукашенко, на тваю думку? Ну, спачатку гэта было тое, што рабіла з Лукашэнкі такі вобраз крапкага хазяйственніка з дзіцём, такі дамашні, хатні, душевняковы, як кажуць, чалавек, хаця дзе жонка, так, калі запытацца, бо год сям'і там быў і іншае. Але гэты чалавек, малодшы сын Колі, ён сапраўды выклікае ў розных людзей дыяметральна супрацьлеглыя пазіцыі, так, ці варта яго пераследаваць, ці варта ўводзіць санкцыі і так далей. Но я просто нагадаю факты, што ў 2020 годзе ён выходзіў з аўтаматам і быў гатовы патэнцыйна там страляць, так? Хоць ён казаў, што гэта каб абараніць бацьку. Потым ён ездзіў з Лукашэнкам у СІЗА, КДБ, дзе сустракаўся з Ціхановскім, з Бабарыкам. Спачатку прапаганда гэта не показала, а потым гэта выявілася на свет. Ён у майцы, у кашульцы СБП, вось служба бяспекі прэзідэнта, нядаўна суправаджаў Лукашэнку ў розных паездках. Ён называе сябе другом Пуціна і так далей. Ён сведка ўсіх злачынстваў, якія Лукашенко здзейсніваў цягам гэтых гадоў, але з іншага боку, калі рэверсіўная псіхалогія ў яго дачыненні спрацуе, то ён сапраўды будзе апазіцыянерам да Лукашэнкі. І як Лукашенко сам прызнаваўся, малодшы сын, ён такі найбольш апазіцыйна настроены да яго, і можа нездарма ён просто так зараз уцёк, можна сказаць, у Кітай, хоць там нібыта супольны з беларускім універсітэтам праект, але зараз ён навучаецца ў Кітаі. Безумоўна, ёсць вельмі шмат прыкладаў, калі вось дзеці ці ўнукі, як казалі ў сюжэце, тыранаў ці дыктатараў маюць супрацьлеглыя пазіцыі. І Коля, як кажуць, ён тэхналагічна прасунуты, як казаў Лукашенко, і безумоўна ён назірае за тым, што адбываецца ў сучасным свеце, на захадзе, і безумоўна ён будзе больш скіраваны ў той бок. Таму тут застаюцца два розныя пункты гледжання. Ну, цікава, сапраўды, як павернецца гісторыя. У мяне яшчэ одно пытанне да цябе. У 2020 годзе, нават яшчэ ў 2021 годзе дэмакратычныя лідары і лідары пратэстаў казалі, што, в прынцыпе, рэжыму засталося зусім нешмат. У 2020 годзе гэта на тое выглядала нават у нейкі момант. Але зараз мы бачым, што сітуацыя змянілася. Ты ў бліжэйшай будучыні сам бачыш нейкія вокны магчымасцяў для пераменаў у Беларусі, і будзе гэта хутчэй рэвалюцыя ці эвалюцыя?
Безумоўна, так выглядала ў 2020 годзе, і калі б не падтрымка Масквы, то Лукашэнкі б ужо не было. Але сапраўды выглядае на тое, што чым мацнейшая зараз сістэма, тым яна зараз устойлівая, але ў моманце, у пэўным толькі моманце, вось у гэтым, які зараз ёсць. Калі ўсё згуртавана вакол аднаго чалавека, калі іншыя баяцца аддаць проста загад нейкі без ягонага ведама, то ў крызісныя сітуацыі, менавіта ў рэвалюцыі, у штосьці здарыцца са здароўем, сістэмай авалодвае страх, паніка і неведанне, што рабіць. І менавіта гэта нам будзе граць на руку, таму што кожны будзе баяцца браць на сябе адказнасць, браць на сябе некія, ведаеш, там загады аддаваць па разгоне людзей, па забойствах ці па чымсьці, калі Лукашенко будзе не ў стане, калі ён памрэ, калі штосьці са здароўем, калі ён проста не можа аддаваць і кудысьці збег загады. І вось гэта менавіта робіць сістэму неўстойлівай, уразлівай у такія крызісныя моманты, а крызісныя моманты, безумоўна, будуць, таму што эканоміка, таму што, як кажа Лукашенко, нідзе ў нас сяброў няма і няма адкуль чакаць падтрымкі, вось так ён кажа, між словаў, калі паглядзець. І таму так, вось у крызісныя моманты гэта сістэма будзе вельмі неўстойлівая, а крызісныя моманты абавязкова надыдуць, таму што народ працягвае чакаць пераменаў.